Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё і мой асабісты акаунт у Фейсбуку. Акаунты Еўрарадыё, акрамя Фейсбуку, Аднакласнікі, УКонтакте, на канале YouTube. Ужо пэўны час апазіцыя заяўляе, што яна пачала падрыхтоўку да выбарчай кампаніі, дакладней двух выбарчых кампаній, прэзідэнцкай і парламенцкай, якія пачнуцца неўзабаве. Лідары апазіцыі адзін за адным заяўляюць пра свой намер паўдзельнічаць у выбарах у якасці кандыдата ў прэзідэнты. І вось сёння у нас в эфіры такі анонс, і можна сказаць не анонс, а абвестка. Першы раз, відаць, спадарыня Алена Анісім, дэпутат Палаты прадстаўнікоў і старшыня таварыства беларускай мовы імя Францыска Скарына, вырашыла таксама заявіць пра свой намер паўдзельнічаць у прэзідэнцкай кампаніі. Але больш падрабязна мы зараз пагаворым са самой спадарыняй Аленай. Добры дзень. Добры дзень. Спадарыня Алена, давайте сходу і пачнем да гэтага важнага пытання. Можа, з месяц таму, можа, крыху больш, я да вас звяртаўся з гэтым пытаннем такое, на будучае. Ці ёсць у вас у планах, у перспектыве намер паўдзельнічаць у якасці кандыдата ў будучай прэзідэнцкай кампаніі? І тады вы мне сказалі так: асабіста ў мяне такога намеру няма, але калі да мяне звернуцца, калі мяне папросіць нейкая там структура, арганізацыя там, ці група людзей, то я буду разглядаць гэтую магчымасць. Але, я так разумею, сітуацыя змянілася. Ну, бачыце, чаму не паўдзельнічаць у добрай справе? Кажуць, добрыя людзі. Вы лічыце, ўсё ж такі гэта добрай справай? Канешне, гэта добрая справа. Чаму? Таму што тут ты заяўляеш пра свой намер узяць адказнасць за лёс сваёй краіны. Таму, з майго пункту гледжання, гэта вельмі добрая справа. З другога боку, так атрымліваецца, што ў мяне па жыцці у грамадскую сферу, сферу грамадскай дзейнасці выштурхоўваюць якраз такі мае сябры, мае паплечнікі. Так было з прафсаюзнай дзейнасцю, так было з тым, калі я прыйшла ў таварыства беларускай мовы, і, напэўна, так атрымаецца і зараз. С удзелам у прэзідэнцкай кампаніі мяне змушаюць проста удзельнічаць. Да, вас змушаюць удзельнічаць, але вот вы першы сказалі мае сябры, мае калегі, але мне такое падазрэнне, што зараз вас змушаюць з іншага боку. Так. Насамрэч, апошнім часам пачалі з'яўляцца публікацыі якраз такі не паплечнікаў, а хутчэй людзей, якія пазіцыянуюць сябе як, я б сказала, ворагі незалежнай Беларусі. І таму, бачачы вось гэтую небяспеку для нашай краіны, я бачу сур'ёзнасць гэтых нападаў, бо гэта не проста, скажем так, наскок, гэта нейкія прэтэнзіі да мяне, але праз мяне хочуць указаць, што, маўляў, трэба мяняць ці пераглядаць дзяржаўную палітыку. І вось гэта адзін з самых небяспечных момантаў, якія ёсць у гэтых апошніх публікацыях. Таму я вымушаная рэагаваць, пакуль яшчэ не рэагуюць дзяржаўныя органы ўлады. Сапраўды, апошнім часам з'явіўся шэраг такіх артыкулаў на досыць маргінальных расійскіх рэсурсах, дзе сцвярджаецца, што спадарыня Алена Анісім, ну, ледзь не ікона беларусізацыі, якая адбываецца на дзяржаўным узроўні у Беларусі, і гэтую беларусізацыю там называюць дэрусіфікацыяй. І кажуць, што вот, маўляў, пагроза там усяму там рускаму і ўсяму астатняму ў Беларусі. А вось Алена Анісім прасоўвае ўсё гэта на такім афіцыйным узроўні, бо ўсё ж такі фактычна дэпутат Палаты прадстаўнікоў, гэта прадстаўнік, ну, не ведаю, пэўных органаў улады, пэўнай уплывовай, скажам, часткі грамадства. І ваше рашэнне пайсці, узяць удзел у выбарах выбарчай кампаніі, гэта вот як пацверджанне, наадварот, таго, што яны кажуць? Гэта мая спроба умацаваць пазіцыю тых
сілаў у грамадстве, якія жадаюць бачыць натуральным развіццё Беларусі як нацыянальнай дзяржавы. Тое, што робіцца сёння ва ўсім свеце. Гэта не ў піку каму-небудзь. Гэта менавіта спроба аддаць належнае той несправядлівасці гістарычнай, якая панавала доўгія гады, нават стагоддзі, у дачыненні да беларускага народа. Дарэчы, вось цікавая фраза тут ёсць у гэтым адным з апошніх матэрыялаў, і тут напісана: Алена Анісім, якая заяўляе пра прэзідэнцкія амбіцыі, аднак на вышэйшую дзяржаўную пасаду не балатуецца і аказвае маральную падтрымку Лукашэнку, за што яе аддзячылі месцам у палаце прадстаўнікоў. Ну, калі сыходзіць з іх логікі, вас аддзячылі за падтрымку Лукашэнкі месцам у дэпутацкім крэсле, і зараз так далей. Вас павінны аддзячыць месцам у прэзідэнцкім крэсле? Ну, я не ведаю, гэта трэба пытацца ў аўтараў, якая ў іх логіка. З іншага боку, я не разумею, чаму яны кажуць пра падтрымку Александра Рыгоровича, бо я ў яго камандзе не была прэзідэнцкай, ніякім чынам не ўдзельнічала і не прапагандавала. Не таму, што я яго там паважаю ці не паважаю, гэта асобныя моманты. Ёсць рэчы у нашай унутранай дзяржаўнай палітыцы, з якімі я не згодная, супраць якіх заўсёды выступаю і буду выступаць, калі буду нязгодная. Гэтая нязгода ваша звязана з тым стаўленнем дзяржавы да пытання беларусізацыі гэтай жа самай, пра якую мы казалі, ці не, ці ёсць нейкія іншыя? Дык менавіта пра гэта ў першую чаргу і ідзе размова. Размова пра тое, што абвесціўшы роўнасць дзвюх дзяржаўных моў, на практыцы гэта абсалютна не вытрымліваецца ні ў якой сферы. І таму гэта адзін з тых першых, як кажуць, канстытуцыйных момантаў, на якіх я акцэнтую сваю дзейнасць. Але ёсць шмат і іншых, якія падказаныя самім жыццём, вопытам маёй працы з выбаршчыкамі непасрэдна ў маіх акругах ці, напрыклад, з людзьмі, якія тэлефануюць мне і просяць дапамогі з розных раёнаў Беларусі. Той, хто збіраецца балатавацца на высокую пасаду, ну, нават калі размова ідзе пра дэпутата парламенту, да прыкладу, ўсё адно лепш мець за сабой, за спіной сваёй нейкую структуру, якая табе будзе дапамагаць і кампанію весці, і гэтак далей. Я ўжо не кажу пра прэзідэнцкую выбарчую кампанію. Якая структура гэтым разам вас і вылучаць будзе на якасці кандыдата ў кандыдаты пакуль што, і далей вам дапамагаць? Ну, перш за ўсё, гэта наша структура, гэта наша грамадскае аб'яднанне таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны. Ну, а па-другое, будзем размаўляць з усімі астатнімі суб'ектамі палітыкі, хто мае падобныя погляды і больш-менш, як кажуць, апору ў грамадстве. Гэта можа быць і БХД, гэта можа быць і АГП, гэта можа быць і БНФ, гэта могуць быць і сацыял-дэмакраты. Адным словом, гэта пытанне часу. Просто трэба працаваць. Мне просто цікава, менавіта сёння раніцай вы таким напаўнамёкам напісалі на сваёй старонцы ў Фейсбуку, што калі мяне штурхаюць да такога кроку, то я згодная пайсці. Такое адчуванне, што рашэнне было спантанным. Ці не спантанным? У ТБМ уже ведаюць пра ваш намер такі? Ці могуць сказаць: ой, што вы, якія там кандыдаты, не будзем мы ўвязвацца ў гэтую кампанію? Ну, перш за ўсё, у ТБМ ведаюць, таму што не пра мае прэзідэнцкія там амбіцыі, там прэтэнзіі і так далей, але пра наш удзел у палітычных кампаніях. У нядзелю, калі ў нас адбывалася Рада таварыства беларускай мовы, мы якраз такі і прынялі адмысловую вельмі кароткую заяву пра тое, што таварыства беларускай мовы будзе удзельнічаць у палітычных кампаніях дзеля папулярызацыі беларускай культуры і пашырэння ўжывання беларускай мовы ў нашай краіне. Прэзідэнцкая кампанія справа дарагая і па фінансах, і па людскіх рэсурсах. Трэба мець шмат валанцёраў, трэба мець тых людзей, якія будуць і подпісы збіраць, і ўсё астатнюю чорную працу рабіць, дзякуючы якой потым вы будете в арэоле славы. Тым не менш, што і з грашыма, і з людзьмі?
Но перш за ўсё трэба сказаць, Зміцер, наступнае. Некаторыя людзі, маючы аграменныя рэсурсы, што перш за ўсё фінансавыя, а таксама адпаведна гэтаму і людскія, яны тым не менш не могуць пахваліцца значнымі справамі. Таварыства беларускай мовы прызвычаілася працаваць, як правіла, за невялікія грошы. Узяць хаця б нашу ініцыятыву па стварэнні універсітэта з беларускай мовы і навучання. Калі мы паглядзім на гісторыю стварэння, напрыклад, Баранавіцкага універсітэта дзяржавай, то мы ведаем, што ад пачатку там ужо закладаліся вялікія фінансавыя сродкі, і пасля яны асвойваліся. Мы ж, не маючы ніякага там падмацавання фінансаў ні з якога боку, тым не менш за год шмат што зрабілі. Гэта і заснаванне універсітэта як юрыдычнай асобы, гэта і арганізацыя курсаў пры універсітэце, якая дазваляе функцыянаваць універсітэту, і далейшая гэта наша праца па атрыманні ліцэнзій. Гэта ўсё без вялікіх фінансавых уліванняў. Ну, просто я тут чую розныя лічбы. Буквально там на мінулым тыдні там лідары апозіцыі збіраліся на там круглы стол, назовем гэта так, і адзін з удзельнікаў стола сказаў, што прэзідэнцкая кампанія каштуе $7 мільёнаў ва ўмовах Беларусі. Ну, можа, не 7, хай сабе мільён, ці нават 500 000. От дзе іх узяць? Ну, все ж ідуць по-рознаму. Нехта ідзе там на платформу Улей, там Талака і так далей, пачынае збіраць на нейкія ініцыятывы. Нехта апелюе да сваіх там замежных партнёраў і, як кажуць, працуе у адпаведнасці з атрыманым фінансаваннем. Мы у першую чаргу маем на ўвазе і універсітэт стварэння яго. Гэта нашых беларусаў, якія жывуць ці ў Беларусі, ці за межамі, і маюць магчымасць падтрымаць ініцыятывы, такія як універсітэт. Іншая справа, што для таго, каб падтрымаць, трэба... Людзі хочуць быць упэўненыя у тым, што гэта пойдзе менавіта на канкрэтную дзейнасць. Таму я думаю, што пытанняў з фінансаваннем не будзе. У нас любяць казаць пра тое, што выбараў няма. Такі вот, можна сказаць, лозунг беларускай апозіцыі. Тым не менш, у вас ёсць гісторыя поспеху. Вы сталі дэпутатам Палаты прадстаўнікоў. На ваш погляд, выбары ёсць ці няма? Я б сказала так. Выбары ёсць. Людзі галасуюць, але па вынік можа быць розны, як па розных акругах, так і, канешне, ў цэлым па Беларусі. Шкада, канешне, што у многім, напэўна, пры фальсіфікацыі выбараў, што ўжо неаднаразова засведчана ў нашай краіне было, трацяцца грошы вялікія. Таму што, улічыце, што такое надрукаваць адну колькасць бюлетэняў, а што такое іх двайную колькасць, бо трэба ж будзе нейкім чынам гэтыя замяняць іншымі. Таму вось хацелася б, каб звярнулі увагу на гэта, што ці варта гэта аўчынка вырабу. Вы сказалі, што ўсё ж такі людзі знойдуцца на тое, каб весці працу, вашу каманду скласці. Але вельмі вялікая ўсё ж такі справа гэта назіранне. Ёсць людзі на тое, каб назіралі за і выбарам, за ходам кампаніі? Я думаю, Зміцер, што у нас сёння такі ўжо вопыт назапашаны многімі арганізацыямі адносна назірання за выбарамі, што і ў гэтым пытанні не будзе. Людзі самі зарганізуюцца і самі прапануюць свае паслугі. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У нас у гасцях дэпутат Палаты прадстаўнікоў Алена Анісім, якая толькі што в эфіры Еўрарадыё заявіла пра свой намер стаць кандыдатам у прэзідэнты Беларусі на будучых прэзідэнцкіх выбарах. Маеш спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Координаты 4,8 градусаў на ўсход, частота 12380 МГц, горизонтальная поляризация, хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Еўрапейскі савет і парламент узгаднілі новы візавы кодэкс, які спросціць выдачу дазваленчых дакументаў для кароткатэрміновых паездак у Еўрасаюз. Пра гэта паведамлена сёння на сайце Еўрапарламента, перадае Тутбай. Новыя правілы закрануць грамадзянаў больш чым 100 краін, якія маюць намер уехаць у Еўрасаюз да 90 дзён цягам перыяду дзеяння візы 180 дзён. Дасягнутае нефармальнае пагадненне павінен зацвердзіць яшчэ камітэт Еўрапарламента па грамадзянскіх свабодах. Беларуская тэнісістка Арына Сабаленка стала яшчэ і кухарам. У сваім інстаграме яна змясціла супольныя здымкі з расійскай тэнісісткай Анастасіяй Паўлючэнкавай. Яны прапануюць пельмені і варэнікі, зробленыя ўласнымі рукамі. Цяпер Сабаленка ў Санкт-Петербургу. Заўтра ў матчы другога кола турніру прэм'ера сустрэнецца з Элісон Эйтвайк. З Бельгіі беларуска 10-я ракетка свету, яе суперніца 52-я. Александр Лукашенко распарадзіўся выдаць з рэзервовага фонду кіраўніка дзяржавы беларускай праваслаўнай царкве на заробкі і стыпендыі больш за 420 тысяч долараў. У 2019 годзе ўзброеныя сілы Беларусі атрымаюць ад Расіі першую партыю шматмэтавых знішчальнікаў Су-20СМ. Пра гэта сёння ў Іркуцку паведаміў міністр абароны Расіі Сергей Шойгу. Гэта сучасная мадыфікацыя савецкага Су, 32-меснага знішчальніка пакалення 4+. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У мяне ў гасцях сёння будучы кандыдат у прэзідэнты Беларусі Алена Анісім. Я не апярэджваю падзеі, ўсё ж такі рашэнне прынятае. Будзеце ісці. Так. І будзеце ісці да канца. Адназначна. Няма такога, што вот я пайду да гэтага этапа, каб вот нейкі там месседж накіраваць, вот пра нешта заявіць, а потым я здыму сваю кандыдатуру на нейкім этапе. Ну, адмаўляцца ад таго, што можа быць нешта, форс-мажорныя нейкія абставіны, ні вы, ні я ад гэта, Зміцер, не застрахаваныя. Але тое, што датычыцца, як кажуць, адказнасці за прынятае рашэнне, то тут я адказваю. Добра, давайте вот для тых, хто, можа быць, толькі да нас падключыўся, ўсё ж такі яшчэ раз прагаворым. Пытанне такое простае і банальнае, вот дзіцячае, можна сказаць. А навошта вам гэта трэба? Ну і сапраўды, як самой па сабе, то яно мне не патрэбна, ёсць чым займацца. Але калі гаворка ідзе пра лёс краіны, то тут уже няма куды адступаць. Ні мне, ні вам, ні ўсім нашым жыхарам Беларусі. Спадарня Алена, я ведаю, што здараюцца, асабліва калі людзі там нейкім чынам да дзяржаўных структур маюць дачыненне, і яны вот заяўляюць пра нейкія свае амбіцыі. Ёсць размовы там з кіраўніцтвам, я не скажу, што там Андрэйченка, спікер палаты, ён ваш кіраўнік. Тым не менш, вот, скажем, можа яшчэ не было, але ці не чакаеце, што, скажем, кіраўніцтва палаты прадстаўнікоў, ці там, можа быць, з адміністрацыі прэзідэнта да вас прыйдуць, каб вот, не тое, што адгаварыць, ці там правесці нейкую там размову тлумачальную, а вот высветліць ваши там вот намеры і гэтак далей. То есть вот чакаеце, што будуць такія размовы? Ну, па праўдзе кажучы, яны могуць быць, ды і павінны быць. Гэта абсалютна нармальна, калі ў грамадстве ідзе дыялог, калі паміж рознымі палітычнымі суб'ектамі ідзе дыялог. Гэта абсалютна нармальная справа, і я не бачу тут нічога дрэннага. Я так разумею, што ўсё ж такі, калі ты ўжо прыйшоў да таго, каб зрабіць такую вот заяву, прыняць такое рашэнне, аб'явіць аб такім рашэнні, ладно, там депутат якого-нибудь мясцовага савета, вот прыйду, я зраблю, каб усім вам было добра, там, за ўсё добрае супраць яго дрэннага, а калі ідзеш ўсё ж такі на прэзідэнцкую пасаду, трэба мець нейкую базу. Я маю на ўвазе, можа, праграма, напрацоўкі, прынамсі, от нейкі пасыл, там,
может быть, лозунг уже готовы, з яким вы готовы пайсці? Что у вас будет на ваших выборчых фотоздымках, плакатах написано? Ну вот, Зміцер, які ви просто огонь горите. Вот толькі раніцай прыняла рашэнне. Да, а к вечеру уже афішамі і плакатамі ўвесь Мінск завешаны. Ну, не зусім так. Ёсць пэўныя напрацоўкі. Гэта напрацоўкі, канешне, той праграмы, з якой я ішла на парламенцкія выбары. Ёсць, канешне, пэўныя напрацоўкі, якія былі ў 2014 годзе, калі мы рыхтавалі Кангрэс за незалежнасць Беларусі. Это напярэдадні ўступлення ў сілу вось гэта пагаднення аб Еўразійскім эканамічным саюзе. Таму база пэўная ёсць, і казаць, што гэта з чыстага ліста, то не. І паўтаруся, ёсць яшчэ досвед працы з выбаршчыкамі. И все ж таки, вот может быть, и на сегодняшний день вот есть некие там основные 3 пункты, за якія вы выступаете, якія потым увойдуць у ваши першыя 3 пункты вашей прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Там вот, ну я не ведаю, там полететь на Марс, там один, там другое, там посадить яблоневый сад. Ну вот образно, я, конечно, так сказал, але вот можа ёсць у вас такое. Ну, гэта хутчэй гаворка будзе не пра пункты, а пра акцэнты таго, на што я буду рабіць у сваёй выбарчай кампаніі. Так, і ў сваёй, скажам так, будучай дзейнасці палітычнай. Гэта, перш за ўсё, канешне, умацаванне нацыянальнай самаідэнтыфікацыі беларусаў праз менавіта пашырэнне беларускай культуры і беларускай мовы. Гэта аснова для любой дзяржаўнасці, і тое, што сёння спрабуюць рабіць дзяржаўныя органы ўлады, гэта трэба падтрымліваць, гэта трэба вітаць, і гэта трэба пашыраць, бо да гэтага гатова значная частка грамадства. Канешне, трэба паглядзець на нашу заканадаўчую базу і ў плане перспектыўных нейкіх законапраектаў. Я готова говорить про лібералізацыю, таму што у нас зараз больш ідзе ўзмацненне нейкай адказнасці, што датычыць у грамадстве, тое датычыць і, напрыклад, сферы адукацыі. І тое, што чым гадуецца наша маладое пакаленне, мяне вельмі і вельмі хвалюе. Ну, вось гэта як бы такія 2 асноўныя акцэнты. Ну, што датычыць 3-го, трэба падумаць. Вы бачыце на сённяшні дзень пагрозу для незалежнасці Беларусі? Адназначна бачу гэтую пагрозу, і апошнія публікацыі гэта якраз такі ёсць і праява гэтай дзейнасці. Тыя публікацыі, якія падштурхнулі вас заявіць пра свае палітычныя амбіцыі. Так, якія проста сказалі, так, альбо ты застаешся ў кустах, і мы робім тут, што мы хочам, і дыктуем усім, у тым ліку і вышэйшым органам улады, як і што павінна тут рабіцца ў Беларусі, альбо выходзь, прымай бой і адказвай. Я пачуў такую прапанову, досыць цікавую. Яна з'явілася на ўздагон да жартаўлівай, як ён сцвярджае, жартаўлівая, але з такім намёкам прапановы. Анатолий Лебедько прапанаваў Святлане Алексіевіч стаць такім адзіным кандыдатам ад усёй дэмакратычнай апазіцыі. Спадарня Святлана адмовілася ад такой пачэснай прапановы, а на ўздагон прагучала прапанова, праўда, з нейкага такога другога боку, не з палітычнага боку, а ад грамадзянскай супольнасці, скажем так, прапанова да палітычнай апазіцыі узяць у якасці такога штандара, под якім усім згуртавацца, Алену Анісім. Вот вы готовыя стаць адзіным кандыдатам ад апазіцыі? Ну, канешне, готовая, калі апазіцыя да гэтага готовая. А апазіцыя готова ці не? Вы ж все-таки ведаеце ўсіх іх. Ну, я не магу сказаць дакладна. Напэўна, хтосьці з апазіцыі гатовы стаць пад штандары. Напэўна, ёсць частка тых, хто ніколі не будзе гатовы, бо ёсць асабістыя амбіцыі, якія могуць пераважаць палітычны прагматызм. Уявім сабе, што сапраўды празрыстыя, справядлівыя выбары ў Беларусі ёсць. Вот на гэтай фоне вот Александр Лукашенко, які не збіраецца сыходзіць пакуль яшчэ з палітычнага Алімпу, і Алена Анісім. Як вы думаеце,
Пры наяўнасці сумленных, празрыстых выбараў вы здольныя перамагчы ў яго? На сённяшні дзень не. Таму што ў яго вялікая падтрымка і, канешне, тое, што ён знаходзіцца столькі гадоў ва ўладзе, гэта адназначна ягоная перавага. Што датычыць некалькіх, магчыма, некалькіх гадоў, дакладней там года-двух да выбараў, то тут, як сказаць, там можа быць 50 на 50. Ага. Такім чынам, я так думаў, што вы, можа быць, гэтую кампанію зараз пачынаеце з тым, каб ужо на наступных выбарах прэзідэнцкіх перамагчы, але вот кажаце, што тут яшчэ і другі тур магчымы быў бы. Безумоўна, все магчыма. Гэта ж залежыць ад таго, што і як адбываецца ў нас кожны дзень. Вы бачыце, што тут такія розныя падзеі, і хоць беларусы па сваёй ментальнасці, яны больш, скажем так, прытарможаныя, яны больш схільныя да абачлівых рашэнняў, нейкіх прадуманых, можа быць, часам запозненых. Тым не менш, за такі час, год, паўтара, тут шмат што можа памяняцца. Ну, не ведаю, сапраўды, ці гатовая апазіцыя, уся дэмакратычная апазіцыя аб'яднацца вакол Алены Анісім, а ці гатова беларускае грамадства жанчыне, выбачайце, я тут не маю на ўвазе ніякіх там сексізмаў, усяго астатніх ізмаў, каб уявіць сабе жанчыну на пасадзе кіраўніка Беларусі? На сённяшні дзень адназначна беларускае грамадства не гатова бачыць на гэтай пасадзе самай вышэйшай жанчыну. Па той простай прычыне, што, скажем, досвед паказвае, што на нейкім там узроўні жанчыны так могуць прымаць адказныя рашэнні і, значыць, быць ва ўладзе. З іншага боку, тое, што сёння ў нас ёсць і прыклад Мар'яны Шчоткінай, і ёсць прыклад Наталі Івановны Качанавай, ёсць прыклад іншых нашых асоб, якія займаюць пасады ў міністэрствах, хай сабе на другім этапе, там, на другім узроўні, але яны здольныя прымаць пэўныя рашэнні, то гэта ўжо падводзіць грамадства да таго, што неўзабаве і на вышэйшы, самы высокі пост у краіне можа прэтэндаваць жанчына, і прычым прэтэндаваць досыць паспяхова. Памятаеце, падчас выбараў папярэдніх, калі там у Александра Лукашэнкі спыталіся яго стаўленне да таго, што там яго супернік жанчына, тады это была Тацяна Караткевіч, і ён так не вельмі выказаўся на карысць таго, у стылі нашага ўсяго беларускага грамадства, што, маўляў, не гатовыя мы бачыць. Як вы думаеце, ўсё ж такі, як хутка памяняецца это стаўленне да жанчыны, як да здольнага кіраваць не толькі калгасам, альбо там нейкай фермай, альбо там нават заводам, але і дзяржавай? Ну, гэта адбудзецца па меры таго, як жанчыны будуць дэманстраваць поспехі на розных пасадах, у тым ліку і кіраўнічых. Таму гэта толькі пытанне жанчын і іх, скажем, прамоцыі ў нашых сродках масы інфармацыі, іхніх поспехаў. Якой рэакцыі вы чакаеце на зараз сваё рашэнне з боку калег па дэмакратычным лагеры, і ці будзеце зважаць на тое, як яны паставяцца да вашага рашэння? Я думаю, што яны павінны паставіцца досыць пазітыўна, таму што калі, як кажуць, ёсць прадстаўнікі у вышэйшых органах улады, пэўнага светапогляду, пэўнага погляду на развіццё Беларусі ў перспектыве, то гэта павінна радаваць, што нас не меншае, а нас большае. Добра, сёння в эфіры Еўрарадыё вы заявілі пра свой намер узяць удзел у прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Сёння ўжо вечарам, ці там заўтра, якія будуць далейшыя вашыя крокі па гэтай сцяжынцы? Безумоўна, выпрацоўка праграмы рэальнай, выканальнай, ну і таксама перамовы з магчымымі
паплечнікамі. Ведаеце, вот я зараз тут цікавіўся, як да вашага рашэння там паставіцца апазіцыя, як там можа быць улады, ТБМ нават калегі, а не спытаўся, а ў сям'і ў вашай як паставіліся да гэтага? Ну, па-першае, яны яшчэ не ведаюць, бо это ж было раніцай. Это фактычна наша з вами змова, Зміцер, калі ўжо глядаць. Уявіце сабе, глядзяць зараз вось вашыя сваякі наш эфір, чакаючы, што мы, як заўсёды, будзем з вами гаварыць пра універсітэт беларускамоўны, там, пра стан беларускай мовы ў грамадстве. Пра законапраект, які пайшоў да дэпутатаў. А мы тут дэпутатаў. бах такое, і вот можа, там сівыя валасы ўжо там у... Ну, Зміцер, вось вы ж ведаеце, што ў маёй сям'і усе мужчыны, ну, акрамя невесткі і ўнучкі. Вось. Таму яны прызвычаіліся паважаць права кожнага на самавызначэнне. Добра, я думаю, што не першы раз мы з вами гаворым на гэтую прэзідэнцкую палітычную тэму. Давайте да тэмы палітычнай, але тым не менш такой меньшага, але не менш, да, меншага градуса, але не менш важнай. Законапраект аб падтрымцы беларускай мовы, які вы ўжо раздалі, я так разумею, усім дэпутатам парламенту. Які далейшы шлях? І ці можна чакаць, што гэты ваш законапраект будзе падтрыманы астатнімі дэпутатамі? Значит, ситуация такая. У нас праходзіла грамадскае абмеркаванне гэтага праекта праз менавіта інтэрнэт-выказванне. Я на сваёй старонцы выставіла, гэта было на сайце таварыства беларускай мовы. Вось, і да нас паступілі некаторыя там заўвагі. Далейшае мы, ну, трошачку атрымалася са спазненнем, але кожны з дэпутатаў палаты прадстаўнікоў таксама атрымаў магчымасць пазнаёміцца з тэкстам гэтага законапраекта. Вось. Далейшыя крокі нашы наступныя. Мы павінны прайсці ўсю працэдуру для таго, каб пасля ўжо падаць гэты законапраект на разгляд палаты прадстаўнікоў. А працэдура такая, што всім зацікаўленым, як кажуць, асобам, Міністэрству культуры, Міністэрству адукацыі, канешне, Міністэрству юстыцыі, канешне, Нацыянальнаму цэнтру заканадаўства і прававых даследаванняў. Вось гэта асноўныя суб'екты, з кім мы павінны ўзгадніць. Паглядзім, можа быць, варта будзе разаслаць і па нейкіх органах выканаўчай улады, скажам, аблвыканкамы і так далей. Гэта мы будзем абмяркоўваць. Добра, ваш законапраект ухвалілі. Ён пачаў дзейнічаць. Але ці гарантуе гэта, што падтрымка беларускай мовы, рэальная падтрымка з боку дзяржавы, ну, усяго, каго там толькі можна, яна будзе, і што яна будзе дзейсная? Яна будзе дзейсная ў тым выпадку, калі мы перш за ўсё будзем прытрымлівацца Канстытуцыі, раз. Па-другое, мы будзем маладому пакаленню паказваць, што перспектыва выкарыстання беларускай мовы ў беларускім грамадстве ёсць. І для гэта найпершае, як кажуць, і найбольшае нашыя зараз высілкі і намаганні на тым, каб распачаў сваю дзейнасць універсітэт імяні Лагілевіча. Гэта адзін з самых важных элементаў для таго, каб беларуская мова заняла сваё пачэснае, нармальнае месца ў грамадстве. Ну, я так спадзяюся, што ўсё ж такі з наступнага бліжэйшага ўжо навучальнага года універсітэт пачне працаваць. Ну, гэта залежыць не толькі ад нас, але і ад пазіцыі Міністэрства адукацыі. Калі яно палічыць, што мы гатовыя, а мы гатовыя для таго, каб распачаць адукацыю, дасць дазвол, дасць ліцэнзію, значыць, мы пачнем у верасні. Дзякуй вялікі, спадзяюся, што так і будзе. У верасні пачне працаваць першы беларускамоўны універсітэт у Беларусі. І яшчэ раз анансую, толькі што в эфіры Еўрарадыё спадарня Алена Анісім заявіла пра свой намер браць удзел у прэзідэнцкай кампаніі ў якасці кандыдата ў прэзідэнты. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук, мой сённяшні госць, Алена Анісім, старшыня таварыства беларускай мовы. Дзякуй, спадарыня Алена. Дзякуй, Зміцер, і вам за размову.